Вітаю вас, шановныя сябры, гэта Магілёўшчына гістарычная. Мінулым разам, калі мы здымалі ролик разам з Геннадием Васильевичем Головчиком, мы закончили на тым, што пастараемся ў наступны раз сустрэцца з вами ў нейкім больш светлым, больш жыццярадасным, больш весёлым месцы. Але ў нас не атрымалася. Сёння мы зноўку на могілках. Але гэта адны з самых, напэўна, загадкавых і самых малавядомых могілак, якія ёсць у горадзе Магілёве. Карабанаўскія могілкі. Тут мы не адны, разам з намі краязнавец, гісторык, сябар Евген Балбераў. Мы пачынаем, але пачынаем, напэўна, з таго, што распавядзем, у прынцыпе, пра Карабанаўку. У двух словах, што гэта такое за раён. Мы практычна ў цэнтры горада, але бачыце самі, это даволі такая падобна на сельскую мясцовасць. Гэта былая вёска, якая знаходзілася на самай поўначы ад Магілёва, ад рысы тагачаснага горада. Лічыцца, што у пачатку 19 стагоддзя назва вёскі была Слабодка. Вёска стала называцца Карабанаўкай нібыта ад прозвішча уласніка гэтай вёскі Карабанова, памешчыка пана Карабанова. По-моему, его звали Прокопий Карабанов. Ну, але гэта легендарная асоба, по-моему, документальна у нас пацвярджэння ніякага няма адносна гэтай асобы. Прокопий Карабанов, паводле легенды, якая захавалася, быў вельмі жорсткім, па-нялюдску жорсткім чалавекам, быццам бы ён біў сваіх сялян, загадваў іх, пароць на стайні, быццам бы ён, калі дазваляў якой-небудзь пары ажаніцца, то спачатку патрабаваў, каб дзяўчына засталася на ноч з ім, з самім панам. І вось самая галоўная легенда, звязаная з гэтым памешчыкам, расказвае нам пра двух маладых людзей, хлопчык Пятрок і дзяўчына Пелагея, альбо Пелагейка, вырашылі ажаніцца. Памешчык запатрабаваў, каб дзяўчына засталася з ім на ноч, але яны адмовіліся. Маладая пара адмовілася, тады хлопца насмерць забілі на стайні. Дзяўчыну ён пакінуў з сабою на ноч, пасля чаго яна быццам бы кінулася ў ваду і патанула. Магчыма, што ад гэтай падзеі, ад імя гэтай дзяўчыны утварылася назва урочышча Пелагеевка. Далейшы лёс гэтага пана таксама цікавы. Ён прапіў і прайграў у карты сваю вёску сваім сябрам, іншым памешчыкам. Потым пайшоў да сваёй сястры, і яна яму параіла замаліць грахі. Ён паехаў у Кіева-Пячорскую лаўру, дзе стаў манахам. Ну, гэта ўсё легенда. А што мы знаем канкрэтна, што мы знаем дакладна паводле гістарычных крыніц? Мы знаем дакладна, што Карабанаўка у 1856 годзе трапляе ў спіс населеных пунктаў Магілёўскай губерніі. Гэты спіс складаўся Міністэрствам унутраных спраў Расійскай імперыі. Там адзначаецца, што вёска называлася Слабодка дэфіс Карабанаўка, і паблізу ад яе размяшчаліся сенажатныя землі, пахатныя землі на 180 дзесяцін і лес на 100 дзесяцін. І гэтыя землі, і гэты лес належалі памешчыку Феліксу Змачароўскаму, наколькі я памятаю. Феліксу Змачароўскаму. Пазней землі вось гэтай мясцовасці былі выкупленыя сялянамі. Тут трэба адзначыць ролю сялянскага і дваранскага пазямельных банкаў. Гэтыя два банкі размяшчаліся ў адным будынку. Гэта будынак сучаснага музея Масленікава. І функцыя гэтага будынка, дакладней, функцыя гэтага банка была даволі простая. Памешчыкі, калі у іх была такая неабходнасць, хацелі прадаць частку сваёй зямлі, прыходзілі ў гэты банк і тут гэтую зямлю закладалі. А сяляне, заможныя сяляне асабіста, альбо цэлыя грамады маглі аб'яднацца ў нейкі невялікі такі кааператыў і выкупіць вось гэтую закладзеную зямлю. Вось такая была функцыя гэтага пазямельнага банка. Дык вось сяляне выкупілі значную частку гэтых земляў,
под 1910 годом отзначается, что поместье Карабанука уже однодворное, практично без земли, и належало оно уже іншому чоловіку, не ось тому Феліксу Змачаровському, а новому уладальнику. Варто так само ще згадати, що крыху пазней, чым вось гэты перыяд, чым 1880-е гады, где-то на мяжы стагоддзяў, тут прокладывается чыгунка. Гэта была ветка Витебска-Жлобинская. Ну, на станция 1902 годом. Так, ну, а казна выкупила гэтыя землі, частку гэтых земляў, і тут была пабудаваная чыгунка. Ну, гэтую чыгунку мы зараз, власна кажучы, з вами ведаем, она знаходзіцца вот за гэтымі могілкамі, вось туды. А рештки моста, які був туди побудований, ми побачимо ось на самих могилок. Ну что ж, давайте з вами зараз наведаем гэтыя могілкі, могілкі Карабанаўскага прадмесця. Женя ўжо побываў на гэтых могілках, раскажыце, калі ласка, які-небудзь цікавыя, такія нестандартныя, незвычайныя пахаванні вы тут сустрэлі? Да, ёсць тут на што паглядзець, пра што вам расказаць і паказаць. Сапраўды, як было адзначана, месца знаходзіцца зараз уже у сучасным могілі літаральна ў цэнтры горада, але як бы у цені больш значных пахаванняў. Мы ведаем добрую гісторыю там успенскіх могілак, мушакоўкі, але зараз мы побачым з вами, што сапраўды гэта вельмі цікава будзе. Тое, што мы ведаем, што дзесьці з канца 19 стагоддзя ўжо ёсць у нас узгадкі пра тое, што могілкі тут былі. Гэта сапраўды вось такая, ну, адна з высокіх кропак на гэтай мясцовасці. На сённяшні дзень старажытных пахаванняў дарэвалюцыйнага перыяду тут літаральна некалькі засталося. Ну, прынамсі, два помніка мы сёння паспрабуем з вами знайсці і пабачыць. Дарэвалюцыйных? Да. Але ёсць цікавыя і паслярэвалюцыйныя, наколькі я зразумеў, помнікі. Самая цікавая, як бы сказаць, фішка гэтага месца, што тут ёсць колькі помнікаў 20-30-х гадоў, унікальны такой, ну, як бы такой індустрыяльнай, можна сказаць, архітэктуры, якія вось зараз мы сапраўды з вами побачым. Што датычыцца да рэвалюцыйных, прынамсі, вось адзін з помнікаў зараз мы паспрабуем заўважыць. Гэта трэба трошки прайсці сюды. Ну, як бачыце, тэрыторыя... А вон падобны на дарэвалюцыйны, бачыце? Сіні. Гэта ўжо будзе 50-е гады. А гэта не мог быць перароблены пазнейшы? Да, ёсць і перабудоўвалі, перараблялі, таму што вельмі падобна на архітэктуру. Вот абсалютна такія ж самыя стаят і на ўспенскіх могілках ёсць дарэвалюцыйныя, так, і ёсць некаторыя дарэвалюцыйныя, пераробленыя потым у 50-х годах под іншых людзей. Да, гэта цалкам мажліва. Смотрите, идет полноценная линия, идет, раз исчезла, видите? То есть она исчезает, то есть вот это вот вырезано. И тут она вот опять появляется, вот и пошла дальше эта линия, видите? Раз исчезает, появляется, то есть вот это стесано. Соответственно, вот и все, как бы, вся картина, как это происходило. А тогда памятник достойный, середина 19 века. Женщина родилась позже, чем изготовили этот памятник, лет на 50. Просто так пройти мимо не зауважим. Так. Ось он помнік з оградкою. А каб прочитати, хто тут поховано, треба просто буде обвести. Я не помиляюся, буде парне поховання Сімковішев. Ні. Сикончик. Сикончикова. А нет, Симончик мужчина. Іван Григорьевич, глядячи по всім, і Варвара Івановна, його дочка, напевно. Да. Ми ще раз підлічили годи життя похованих тут людей, атрымалі, що це муж і жонка. У їх розниця 11 годов. Цікавий момент, це ось такі поховання такой пролетарской истории, там 20-30 годы. Один из цікавых таких узоров, одразу на увоходе литерально находится похование член ВКПБ Б. Семен Бернардович Бернардов, безвременно угасшему, горячо любимому мужу и отцу, глубоко скорбящих жены, дочери, родился в 1893, умер в 1938. Ну, бачите, таки
Пролетарский бетон, як это называли, уже так монументально, давящие вазы, такой уже ампир. А побач вельмі цікавы таксама Да. помнік. Ага. Заслужены артыст Беларусі, заслужены дзеяч мастацтваў Беларусі, 39 год. Трэба будзе пашукаць у архіве, гэты помнік яго літаральна сколькі гадоў назад аднавілі. Тут Мгм. быў таксама стары вось 39-го года яшчэ помнік, але вось нашы ну, тэатральныя дзеячы, артысты, магілёўчане і мінчане, як вы памятаю, удзельнічалі, вось яны на свае сродкі аднавілі гэта пахаванне ад свайго калегі по акцёрскому цеху. Так, зараз будзем рухацца далей. Ну, а калі так ад сябе дабавіць, маё знаёмства з карабановскімі могілкамі пачалося яшчэ ў дзяцінстве. Такая маленькая предгісторыя. Мгм. Я вучыўся ў свой час у 25-й школе. Ну, гэта крышку далей адсюль, але блізка. І так атрымалася, што я яшчэ паспеў пабыць пэўны час членам піянерскай дружыны 25-й школы, которая шефствовала над пахаваннем Соф'і Яблыкавай, партизанкі, якая пахавана таксама на гэтых могілках. І вось мы з нашай піянер-важатай, з нашым атрядам хадзілі сюды, даглядалі гэтае пахаванне, якое зараз мае статус воінскага пахавання, ахоўваецца дзяржавай. Ну, і як мы бачым, што да, піянеры працягваюць сашыць, тут трава пакошана. Ёсць кветка. Амаль побач тут вось, по-моему, нават калі мы тут яшчэ даглядалі, вось таксама проста расчісцілі пад дзёрнам. Ёсць і такія вельмі простыя, такія лаканічныя надпісы пахавання, вот просто вечная памяць дарагому сыну Борису, 49-й год. Нарадзіўся у 48-м. Да. 1 год. Так само бачым, што гэта просто бетон заліта і літаральна там цвіком ці чым-небудзь выведена, да. Вот, цікавы помнік. Так само з таблічкай, але яшчэ дабаўлены абеліск. Такі цікавы. Тут формулировка мне чамусьці она догадалася. Терентий Григорьевич Стриженок, 1919-1937. То бок зусім молодой человек, 18 год. Незабвенному Тени, то есть прозвище, ну, мянушка Теня, Терентий Теня, от брата и подруги. Цікавы вельмі помнік яшчэ адзін мы сустрэлі. Даволі шмат на карабанскіх могілках мы сустракаем помнікаў вайскоўцам. Тут ёсць брацкія пахавання часоў Другой сусветнай вайны. Ну, гэта мы таксама паглядзім, я думаю, і здымем. Але ёсць такі і адзіночныя магілы, да, індывідуальныя, больш позніх перыядаў. Напрыклад, вось вельмі такі прыгожы помнік, цікавы абеліск. Лётчик, старший лейтенант Бурмистров Н.Н. погиб при исполнении служебных обязанностей от личного состава войсковой части такой-то от жены и дочери Аллочки. Зараз мы будем подходить до одного из найцікавейших помников в этом месте. Ну и зараз. Ну, гэта помнік найцікавейшы па сваіх эстэтычных характарыстыках. Да. Зараз мы з вами гэта побачым. Так, гэта у нас помнік каму? Так, прозвішча гэтага чалавека, калі не памыляюся, зараз тут просто Бурун, по-моему, зараз уже и не побачым. Ну, помню, 39-й год. Сейчас. От коллектива рабочих и ИТР. Тут дальше будет идти, ну, зараз не бачно, фабрика искусственного волокна, то есть завод Куйбышева, який уже зараз знесены, як мы ведаем, уже не існуе его. Тут есть некий такой знак, эмблема, ударник, что-то еще такое. А, это, магчыма, его знак, яким был он узагорожены. Да, да. Он 43, по-моему, да? Ці 45? Справа ўнізе 43 здаецца. А, 45. Мы бачым, что, по-перше, по внешнему выгляду, по конструкции, это помнік, ну, сапраўды ён унікальны. По-другое, ён карысны тым, што вось гэта сапраўды такі вось унікальны узор помніка цалкам, які перадае дух той эпохі. Для нашага горада чым карысна? Гэта менавіта той перыяд, які вось Могілёў, літаральна сталіца, будучая сталіца дзяржавы. Я думаю, што таксама вось гэта перадае той пульс эпохі. Магчыма, адзін з тых людзей, які стваралі гэтую творчасць, гэты завод, гэту фабрыку, таму што вось так ад калектыва яго вырашылі ушанаваць.
Ну і трэба грамадскасцю неяк прымаць нейкі дзень, каб гэты помнік спрабаваць надаць яму статус, ахоўны статус менавіта вось праз яго унікальнасць і каб ён захоўваўся, таму што ну, мы бачым, што ёсць ужо пашкоджанне, гэта як на самой надмагільнай пліце. Ну, ён трошки накрыніўся, ну гэта я думаю, што дрэва. Просто яно вырасла вось за гэтыя гады і трохі пасунула. Припадымае адзін з бакоў Да, помніка. у нас ёсць тут пашкоджанне. Гэта бетон, я нагадваю, гэта тут. Ну, але мы бачым, што яго спрабавалі рамантаваць. Вось так ён выглядае ззаду. Ну як бачым, ён паціху пачынае разбурацца і ўжо даўно разбураецца, нават бачыце, з яго растуць дрэвы. Але вось і тут спрабавалі нешта лапіць, падмазваць, і тут вось нават цвік. Да, вельмі цікава, вельмі неардынарны, не падобны на іншыя помнікі. Такіх, напэўна, больш не сустракаецца у горадзе Магілёве так дакладна, а можа і наогул у краіне. Да, унікальнейшае, канешне, пахаванне. Фактычна гэта тое, што патрабуе асаблівай увагі і захавання з боку дзяржавы. Могілкі гэта размешчаны амаль у цэнтры горада. Зараз мы бачым, да, што у нас вось участкі і домаўладання яна вось літаральна суседнічаюць, то есть жывыя з мёртвымі. Ну, гэта рэалія. Ну то бок, да, мы проста абступілі гэтыя могілкі з усіх бакоў. Зараз Яны бачныя, ну адсюль дрэнна бачныя з-за ліствы, але вось адразу за могілкамі там прыватныя сядзібы, і вон там прыватныя сядзібы. А з гэтага боку ров, які вось там унізе часе працякае Дубравінка, і частка могілак, вось тут мы нават бачым, што яны вось навісаюць над абрывам, і ну, ёсць думка, што частка іх проста спаўзло в ров. Так, ну а вось мы падыходзім да паўднёвага края могілак, і можна будзе лёгка пабачыць, дзе мы зараз знаходзімся. Вось чыгуначны насып і рэшткі чыгуначнага моста, а таксама дамы, якія знаходзяцца па вуліцы Арлоўскага. Уласна кажучы, вось адсюль метраў 500 вось прама ў тым накірунку і будзе урочышча Пелагеевка. Так, ну вось такім чынам мы пазнаёміліся з вамі з яшчэ аднымі могілкамі ў горадзе Магілёве, малавядомымі, малавывучанымі могілкамі карабанаўскімі. Ну, на гэтым у нас усё. Усяго добрага вам, да пабачэння.